я разобрал Александра Панчина. Александр Панчин, вы снимали отличный научпоп видео с Trash Smash. Вы поддерживаете контакт? Я был бы рад увидеть что-то новое. Мне кажется, что Валентин Конан почему-то на меня обиделся. Я, правда, не понимаю, почему. Но вот мне очень нравился его контент, когда он разоблачал всяких мракобесов. Мне кажется, что он это делал очень качественно. Последнего видео я не смотрел, но там есть проблема языкового барьера. Адмыслова для цябе, Алесь. Only for you, my sweet bear. Я зраблю аўдыасцежку, якую ты дакладна будзеш здольны зразумець. Цяпер YouTube гэта дазваляе. Пераключэнне аўдыасцежкі, кандыдат біялагічных навук, біінфарматыка, светнік, аўтар курсаў па крытычным мысленні, ну і гэтак далей. Ну, неяк мусіць адолець. Гэта ж не субтытры. Бач, як я ацэню тваю ўвагу. Якія ж тут крыўды. Зрэшты, для беларускіх і украінскіх гледачоў настойліва раю глядзець па-беларуску, бо ніводная агучка не параўнаецца з хараством арыгінала. Вы дакладна амаль усё зразумееце. Але давайце пра ўсё сваёй чарадой. Кароткая даведка для тых, хто не разумее, што тут адбываецца. Вы не абавязаны разумець, калі не сочыце за расійскай прасторай. Таму вось маленькая даведка. Александр Панчин, славуты навукпокер гэткай залатой эпохі расійскага каляасветніцтва. Прыкладна з 2010 году Алесь вядомы як навуковы журналіст. Вёў ЖЖ. Крыху пазней выступаў з лекцыямі, ды пачаў выдаваць свае кнігі. У 2016 годзе выйграў прэмію «Асветнік». Цікава, што ў якасці мянушкі нікнейма Алесь абраў прэтэнцыёзнага сцынквізітара, навуковага інквізітара. Калі я рабіў відэа яшчэ па-расейску, я запрашаў Алеся паўдзельнічаць у некаторых з іх на канале Trash Smash. Напрыклад, у 2017 годзе відэа па тэме ГМА, на якім Панчин знаўся вельмі добра. А таксама ў 2018 з тэмай праблемы свядомасці і нашых мазгоў. Аналагічна і Алесь запрашаў мяне паўдзельнічаць з лекцыямі на некаторых імпрэзах. Нягледзячы на гэта, мне складана сказаць, што я добра ведаю Александра, але мы, прынамсі, знаёмцы. І, напэўна, дагэтуль падзяляем шмат каштоўнасцяў у тым, што тычыцца навукі і жаданне зрабіць гэты свет крышачку больш адукаваным. Хоць калі я скончу з гэтымі відэа, я магу быць ужо зусім не ўпэўнены, ці сапраўды мы падзялялі хоць нейкія каштоўнасці. Але не буду вам спойлерыць. Тым не менш, пра нейкія асабістыя якасці Александра Панчина я б не браўся судзіць цяпер, бо, па-першае, мы не былі закадычнымі сябрамі, а па-другое, мінула зашмат часу. На момант 2020 году ў Расіі сфармавалася сваё сталае навукова-папулярызатарскае кола, неад'емнай часткай якога, вядома ж, стаў і Александр. Прыкладна ў гэты перыяд для мяне сталі відавочнымі праблемы расійскага навукпокерства. Самі папулярызатары і асветнікі стварылі сваю закрытую тусоўку, у межах якой стала прынята абяляць сваіх, нават за лютае цебрашальства. Даже если где-то у него бывает какая-то странная увлеченность молоком, то это простительно. Калі гэта было фінансава ці рэпутацыйна прывабна. І гуртам выкрываць калектыўных ворагаў. Карацей, пачаліся ўсе працэсы ўласцівыя закрытым сацыяльным групам са сваімі санта-барбарамі і кругавой парукай, што мне было зусім не цікава. На той момант я ўжо не меў ніякіх кантактаў з гэтай тусоўкай. Потым распачалося паўнавартаснае ўварванне Расіі, багата хто з тых колаў зэтнуўся, ці прынамсі перастаў гэта хаваць. Вагнер придет, порядок наведет. Хтосьці эміграваў, не жадаючы падтрымліваць вайну. Да гэтага лягеру, напэўна, можна аднесці і самого Алеся. А некаторыя проста працягваюць рабіць выгляд, што нічога не здарылася. Прынамсі, з 2023-га Александр рэзка актывізаваўся на Ютубе. Цяпер ён працуе з цэлай прафесійнай камандай, якая паводле ягоных жа словаў налічвае не менш за
30 чалавек. І выпускае шмат відэа на калянавуковыя тэматыкі. Як можна меркаваць з адкрытых крыніцаў, ягоным прадусарам стаў Дмітрый Міця Алешкоўскі. Умоўна кажучы, менавіта гэты медыабізнесовец і распачаў новую YouTube-эру Панчына. Насамрэч не толькі яе. Алешкоўскі вядзе багата праектаў расійскіх навукоўцаў і не толькі за межамі Расіі. Афлайн-гастролі, продаж лекцыяў, амаль як стрымінгавы сервіс. Гэта паўнавартасны бізнес-інкубатар і прадусарскі цэнтр. Яны абралі назву Curiosophy, што з улікам нелюбові Панчына да філазофіі выглядае крыху іранічна. Бо, уласна, Алесь ледзь не галоўны амбасадар усяго гэтага двіжа. Можна меркаваць, што цяпер яны арыентуюцца на аўдыторыю айцішнікаў і прадпрымальнікаў у эміграцыі, сярод якіх папулярныя ідэі трансгуманізму, даўгалецця і ледзь не біяхакінгу. На што апошнія гады хварэе і сам Алесь. Я боюсь старения и смерти. Бо цяпер ён частка тусоўкі трансгуманістаў-прадаўжальнікаў. Старение сокращает жизнь на 910 лет. Пра што можна было б паразмаўляць асобна, але, баюся, не хопіць часу. І вось мы ў гэтым пункце цяпер. Шчыра прызнаюся, я не баўлю свой час расійскамоўным кантэнтам прынамсі з 2019 году. Таму мяне складана назваць экспертам гэтай сферы. Але я лічу, што я, як і ўсякі чалавек, маю права на меркаванне. Тым больш, што я маю за плячыма больш за 10 гадоў стварэння асветніцкіх відэа. Рэч у тым, што ў нейкі момант расійскамоўны кантэнт стаў для мяне нецікавым, сумным. Асабліва ўсё, што тычыцца калянавуковай тэматыкі. І я ніяк не хачу абразіць аўдыторыю ці аўтараў такога кантэнту. Больш чым упэўнены, што існуюць годныя творцы. Адваротнае было б немагчымым са статыстычнага гледзяшча. Проста для мяне 99% відэа, якія трапляліся ў выдачу, выглядалі як даўно перажаваны, ператраўлены і праглочаны зноўку дзясяткі разоў кантэнт. Акрамя таго, дзякуючы маёй педагагічна-біялагічнай адукацыі, я бачыў безліч хібаў, як факталагічных, так і педагагічных, калі глядзеў амаль усякае відэа, што магло б мяне патэнцыйна зацікавіць. У расійскага навукпока я бачыў некалькі фундаментальных праблемаў. Па-першае, гэта брак сістэмнасці, так званыя красвордныя веды, якімі напускаюць ілюзію сапраўднага разумення. Па-другое, адсутнасць асветніцтва, таго славутага сацыяльна-выхаваўчага кампанента, які па-добраму мусіць быць у кожнай добрай адукацыі. Ну і па-трэцяе, гэта нізкія стандарты навуковай якасці з-за бясконцай гонкі за грашыма, тотальная камерцыялізацыя і, як наступства, адсутнасць інстытуту рэпутацыі. Ці змянілася штосьці за больш як 6 гадоў? Ну, акрамя таго, што самыя славутыя з навукпокераў цяпер зігуюць, ну, ці адмоўчваюцца. Можа, з паўнавартасным прыходам Александра Панчына на YouTube якасць асветніцкіх відэа дала выбухны рост? Давайце дазнаемся разам. Я знайшоў час, перасіліў сябе і сеў паглядзець цалкам адно відэа з канала Александра Панчына. Падкрэслю, што тое, што мы будзем глядзець, плён працы прафесійнай каманды на чале з нашым навуковым інквізітарам. Варта чакаць, што яны дасканала робяць факт-чэкінг і працуюць над візуалам. Каб не быць прадузятым ці занадта душным, у сваім аналізе я буду абапірацца ў асноўным на матэрыялы школьнай праграмы. І, адпаведна гэтаму, абяру відэаролік. Вось Панчын і ягоная каманда бяруцца патлумачыць усю біялогію, на якую дзівакі-настаўнікі адводзяць прынамсі 6 гадоў навучання за 40 хвілінаў. И за время одного школьного урока вы узнаете все основы науки о жизни. Амбітна. Паглядзім, як Алесь пакажа майстар-клас і выправіць усе хібы школьнай праграмы.
признаки живого. Метаболизм, то есть обмен веществ, например, дыхание, гомеостаз, реакция на стимулы, размножение, способность к эволюции и напоследок клеточное устройство. На жаль, дзесьці згубіліся жыўленне, экскрэцыя, рост і развіццё. І калі першыя дзве прыкметы жывога яшчэ можна ўціснуць у метабалізм, то вось апошняе ён проста не называе. Хаця рост гэта класічная прыкмета з усякай школьнай праграмы. Вучань мусіць ведаць гэта ўжо ў 6 класе. Ну, нічога. Здараецца, калі спяшайся. Тым больш, што школа, універсітэт былі неяк даўно. Можа, далей будзе лепей. Полезные бактерии, например, бифидобактерии, которые помогают нам делать кефир. Па-першае, на фота не біфідабактэрыі. Яны выглядаюць вось так. Адсюль і назва біфідус, падзелены напапалам. Як можна гэтага не ведаць біёлягу? Па-другое, кефір робяць не дзякуючы ім. Гэта сімбіёз дражджэй і малочна-кіслых бактэрый. Так званы кефірны грыбок. Бактэрыі сквашваюць малако, а дражджы дадаюць яму газу і спецыфічнага смаку. У прыродным кефіры біфідабактэрыі наогул могуць не сустракацца, але іх могуць дадаць штучна падчас вытворчасці на заводзе. Гэта літаральна тое, пра што распавядаюць у школе. Ох, Алесь, куды ж ты палез? Можа, ўсё ж далей памылкі будуць не такімі грубымі. Есть молекулы под названием фосфолипиды. Липиды значит жиры. Не і не. Ліпіды не значыць тлушчы. Паміж імі нельга ставіць знак раўно, тым больш у кантэксце фасфаліпідаў. Ведаеце, я проста ўстаўлю гэты кавалак з свайго адукацыйнага відэа. Ліпіды. І ліпіды гэта не толькі тлушчы. Кожны тлушч будзе ліпідам, але не кожны ліпід будзе тлушчом. Ліпіды – гэта вялікая група рэчываў. Так, у гэтую групу ўваходзяць і трыгліцерыды, тыя тлушчы. Але акрамя іх ліпіды гэта і стэроіды, і, уласна, фасфаліпіды. То бок казаць, што фасфаліпіды гэта тлушчы, як зрабіў гэта Алесь, гэта ўсё адно, што казаць, што чалавек гэта шымпанзэ, бо і чалавек, і шымпанзэ гэта прыматы. Ну а што, якая розніца? Какая разница, если вывод все равно правильный? Гэта грубая памылка, якая пераблытае ўяўленне гледача пра хімічныя кампаненты жывога. Далей, пасля няёмкага жарту з паўднёвага парку, для Алеся гэта клясыка, таму даруем яму, ён прапускае адзін з важных відаў актыўнага транспарту праз мембрану каморкі, вазікулярны, а таксама не згадвае бялкі-пераносчыкі, якія могуць удзельнічаць у палегчанай дыфузіі. Як не згадвае і вельмі важную для жыцця рэч – осмас. З тэрміналогіяй Алесь наогул паводзіць сябе неймаверна вольна. Далей, паспяхова забыўшыся на мітахандрыяльную ДНК, якую мы атрымліваем толькі ад маці. Мы получаем половину нашей ДНК от мамы, половину от папы, плюс несколько десятков уникальных новых мутаций. Вот поэтому мы и похожи, и не похожи на наших родителей. Апусціўшы працэсы рэкамбінацыі і выпадковага размеркавання гамалегічных храмасомаў, як і само вызначэнне гамалегічнасці, Панчын прыводзіць нас да працэсу рэплікацыі ДНК. Чамусьці адразу пасля гэтага ён уводзіць паняцце плоіднасці. Клубника содержит немало ДНК. Это связано с тем, что обычная клубника октоплоидна. Каждая ее хромосома продублирована 8 раз. І са словаў Алеся складваецца ўяўленне, быццам бы ён лічыць, што ў трускаўцы 8 копіяў аднаго і таго ж набору з 7 хромосомаў. Але гэта не так. Насамрэч, трускаўка – гэта складаны гібрыд. Яе наборы храмасомаў паходзяць ад роднасных дзікіх продкаў. Гэтыя храмасомы падобныя па функцыях, але яны эвалюцыйна унікальныя. У паглыбленай біялогіі такія храмасомы завуцца гамеалагічнымі. І яны адназначна не будуць дублямі адна адной. Проста дубляванне адной той жа храмасомы не мела б такога эвалюцыйнага і біялагічнага сэнсу. Гэтыя 8 набораў, як лічыцца,
спадчына 4 розных продкаў актаплоіднай трускаўкі. Такія храмасомы маюць неймаверную разнастайнасць варыянтаў генаў, што і робіць трускаўку трускаўкай. Далей Панчын для тлумачэння ролі РНК уводзіць славутую кулінарную аналогію. Ну тую, якой ДНК гэта кулінарная кніга, РНК рэцэпт на паперцы, рыбасома гэта кухар, амінакіслі інгрэдыенты, а бялок гэта страва. Вось толькі Алесь так камячыць гэтую аналогію, што зрэшты пачынае ў ёй блытацца сам. Нават не ўяўляе, як заблыталася аўдыторыя, якая не ведае гэтага метафорычнага прыкладу працэсаў трансляцыі і транскрыпцыі. Трансляции. Это перевод с одного языка на другой, с языка нуклеотидов, из которых состоит ДНК или РНК, на язык аминокислот. Да чаго тут ДНК? Мы ж пра РНК рэцэпт і рыбасому кухара толькі што размаўлялі. Карацей, я не ведаю, як можна было так сапсаваць кулінарную аналогію, але ў гэтым відэа сваю ролю яна выканала дрэнна. Згадваць ДНК на этапе трансляцыі – гэта грубая фактычная памылка, якая яшчэ больш заблытае гледача. Потым Панчын кажа пра ўзроўні арганізацыі бялка і наогул ігнаруе іх, не назваўшы ніводнага. Далей, не даўшы ніякай класіфікацыі хоць бы падзелу на фібрылярныя і глебулярныя бялкі, Алесь распавядае нам пра храмасомы і палавы працэс. З уласцівай яму гарэзлівасцю і усхваляванасцю шкаляра з задняй парты ён называе працэс кан'югацыі ў бактэрый у чалавечым сэнсе сексом. У бактерий есть нечто похожее на половой акт, когда они обмениваются генетическим материалом. Ну, в этом случае тоже можно сказать, что они занимаются сексом. У некоторых бактерий есть даже специальные пили, которыми они тычут партнерш. Партнерша. Цяпер бактэрыі у нас пол займелі. Ведаеш, Алесь, калі я патыкаю чымсьці пілепадобным у цябе, ты ад гэтага не станеш партнершай. У маіх вачыма ты застанешся такім жа салодкім, ласкавым мядзведзікам. Але галоўнае, як можна было хоць і так няўдала апісаць працэс, але не даць яму навуковае імя – тэрмін. Ну так, на жарты пра партнерш мы знойдзем час, а на слова кан'югацыя навошта? П. Панчын і прыярытэты ў пульверызацыі навукі. Потым Алесь паўтарае даволі стары міт пра эмбрыянальнае развіццё. На Y-хромосоме есть один основной ген, который и запускает развитие тела по мужскому типу. В целом, женское тело – это тело по умолчанию. Жаночы фенатып па змаўчанні – гэта распаўсюджаная памылка, якая пайшла ад таго, што навукоўцы спачатку адкрылі менавіта мужчынскі ген-пераключальнік у 1990-м. І толькі ў 2000-х пачалі знаходзіць ключавыя жаночыя гены. Гэтыя гены пачынаюць актыўна фармаваць яечнікі і, што самае галоўнае, жорстка блякуюць і душаць працу мужчынскіх генаў. Больш за тое, калі ў дарослай саміцы мышы штучна выключыць ген FOXL2, яе яечнікі пачнуць пераўтварацца ў яечкі, тэстыкулы. То бок, жаночы пол – гэта не пасіўны стан, гэта вынік пастаяннай актыўнай працы генаў. З гледзяшча сучаснай эмбрыялогіі развіцця, усякі чалавечы зародак з'яўляецца біпатэнцыйным, умоўна кажучы, бісексуальным, біпалавым. Гэта значыць, што па змаўчанні ён ні жаночы, ні мужчынскі, але можа стаць і тым, ці нават чымсьці паміж гэтымі палюсамі. Так званыя інтэрсекс-станы. Гены-праключальнікі як бы змагаюцца, перацягваюць канат. Таму нічога па змаўчанні ў біпатэнцыйным зародку няма. Фармаванне жаночага фенатыпу такое ж складанае і далікатнае, як і фармаванне мужчынскага. Не ведаць пра гэты міт сёння, калі ты біёлях, неяк дзіўнавата. Далей на 30-й хвіліне мы нарэшце дазнаемся пра працу неўронаў.
Нейроны — это клетки с длинными отростками, которые связываются друг с другом, чтобы передавать сигналы. Нейроны чаще всего передают сигналы с помощью специальных контактов, которые называются синапсы. Чтобы сигнал проходил, нужны особые молекулы — нейромедиаторы. А што скажуць гледачы, калі дазнаюцца, што існуюць не толькі хімічныя сінапсы, якія перадаюць сігналы праз нейрамедыатары, але і электрычныя, здольныя перадаць імпульс наўпрост, без хімічных рэчываў. Лічу, што гэтага хопіць па факталагічнай частцы. Пра іншыя дробязі мы ўжо прамаўчым, а то і так скажуць, што чапляюся да землероек. Асобна я б адзначыў тэхнічныя моманты, вельмі важныя для адукацыйнага відэа. Ёсць даволі заўважныя праблемы з разбіўкамі. Некаторыя анімацыі паказаны проста з пропускам кадраў. Яны нават інтэрпаляцыі не зрабілі ці апскейлу для павелічэння якасці відэа, а больш якасныя фрагменты, што выкарыстоўваюцца як бі-ролы, не перакладзеныя там, дзе гэта трэба. Не ўяўляю, як глядач без біаадукацыі будзе ведаць, куды глядзець. Агулам адчуванне поўнай несістэмнасці, хаосу аповеду і каля-шызафазычных пераскокванняў з тэмы на тэму. Вось мы ў частцы пра разнастайнасць бялкоў і хопана! Трымайце яшчэ шматок пра нуклеінавыя кіслі, які мусіў бы быць у мінулым блоку, дзе наогул увялі тэрмін РНК. Белки на белках сидят и белками погоняют. Но все-таки есть молекулы, которые могут составить конкуренцию белкам по важности. Это РНК. Ці вось на пачатку нам кажуць пра храмасомы і толькі напрыканцы вы даведваецеся пра бялкі-гістоны, якія уласна і упакоўваюць тыя храмасомы. І так увесь відэаролік. Карацей, гэта хутчэй набор цікавых фактаў, складзеных праз чат ГПТ, і некаторыя з гэтых фактаў нават пераказаны без скажэнняў. Але ці можна назваць такое відэа асветай, адукацыяй, можа, проста сістэмнай інфармацыяй? На маю думку, слова «красфорд» тут больш пасуе. Падсумуем. Калі вам падабаецца такі контент, вы маеце на тое поўнае права. Кожны бабіць час так, як хоча. Мая мэта не даказаць, што гэта нізкі ўзровень. Мая мэта патлумачыць, чаму я не мэтавая аўдыторыя каналаў накшталт Алесевага. Я нявольна параўноўваю ягоныя відэа са сваімі адукацыйна-асветніцкімі праектамі, як тая ж блогі пра біялогію. І, шчыра кажучы, у мяне пачынаюць валасы варушыцца ад той ступені абыякавасці, якую паказвае Алесь са сваёй велічэзнай камандай. Гэта тычыцца літаральна ўсяго, ад тэхнічнай часткі да зместу ягонага відэа. І для гэтага патрэбныя 30 чалавек? Прабачце гэтую хвілінку самарэклямы, але мы амаль утраёх зрабілі значна больш якасны прадукт. Даступны ўсім. Але, на жаль, мы не маем і 10-й часткі сродкаў, даступных Александру. Таму, калі вы хочаце падтрымаць сапраўды якасную асвету, яшчэ і па-беларуску можаце стаць нашымі фундатарамі на Патрыёне ці праз спонсарства на Ютубе. Я вельмі ўдзячны ўсім людзям, дзякуючы якім дагэтуль магчыма рэалізоўваць некаторыя з маіх праектаў. З вашай падтрымкай мы зможам зрабіць яшчэ больш карысных рэчаў. Існаванне сапраўднай асветы і якаснага навукпоку у вашых руках. І калі вы захочаце, каб Алесь быў здольны пабачыць, як выглядае сапраўдная адукацыя, за дадатковыя сродкі мы зможам зрабіць аўдыасцежкі і па-расейску для тых адукацыйных відэа, калі на тое будзе запыт. На гэтым самарэкляма скончаная. Падкрэслю таксама, што я разглядзеў толькі адно відэа. На іншае ў мяне няма ні часу, ні жадання. Можа падасца, што толькі гэты ролік такі няўдалы. Але дзякуючы адной суполцы ў Telegram, якая займаецца даволі жорсткай, але часцяком справядлівай крытыкай расійскіх навукпок аўтараў,
Можна меркаваць, што большасць відэа Алеся падобная па сваёй якасці на толькі што разабраная. І праблема не толькі ў факталагічных памылках і дрэнным факт-чекінге. Татальная несістэмнасць і павярхоўнасць пранізваюць гэты навукпок. Асабліва гэтая праблема заўважная ў няпрофільных тэмах. Ды і ў профільных стае нязграбных памылак, накшталт выкрэслівання казурак са свету жывёлаў. Это и были наши предки. Нас, всех животных, растений, грибов и насекомых. Але праблема не толькі ў якасці, больш за тое, гэта найменшая з праблем. Вось толькі я не чакаў, што адзін толькі гэты уступ і разбор усяго аднаго відэа скрадзе столькі майго часу. Таму, напэўна, пра галоўны смяротны грэх Аляксандра ды іншых расійскіх аўтараў на мяжы псеўданавукі з перыядычнымі праваламі ў яе я раскажу ў другой частцы. Ранні доступ да яе ўжо ёсць на Патрыёне і з'явіцца ў адмысловай суполцы ў Тэлеграм для тых, хто падтрымлівае выхад новых відэа. А каб не прапусціць рэліз і першымі дазнацца пра тое, як Панчын спрыяе прапагандзе псевданавукі, не забудзьцеся націснуць на званочак і можете падпісацца на адкрытую суполку ў Тэлеграм, дзе генеруюцца аўтаматычныя апавяшчэнні пра новыя відэа. Only Videos, Trash Smash. Падкрэслю, што гэта адзіная адкрытая суполка, да якой я маю нейкае дачыненне, а то развялося махляроў. Ну і неўзабаве пабачымся. У маіх вачыма ты застанешся такім жа салодкім, ласкавым мядзведзікам.